Якой дзіўнай мудрасцю падзяліўся Лукашенко, кім ён замяніў свайго арыштаванага міністра, а таксама што вядома пра новую крымінальную справу, у якой налічылі ажно 40 000 пацярпелых. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко зладзіў сур'ёзныя кадравыя перастаноўкі. Быў прызначаны новы міністр, некалькі намеснікаў, а таксама новыя кіраўнікі буйных прамысловых холдынгаў ды адказны за галоўны лакаматыў прапаганды. У першую чаргу Лукашенко нарэшце выбраў новага міністра прыродных рэсурсаў. Папярэдні кіраўнік гэтага ведомства Сергей Масляк ужо некалькі месяцаў знаходзіцца ў СІЗА. Ён быў арыштаваны па абвінавачанні ў карупцыі, калі трапіўся на хабары, пра што з асалодай расказваў Лукашенко. Он сразу же, переступив порог, расскажет все, как это было с вашим министром природных ресурсов. Он еще в СИЗО не зашел, все расскажу, как было. Где взял? Ну, его же взяли с поличным. Я же вас предупреждал, что мы же там не хватаем на улице кого угодно. Шведа сейчас... Дмитрий Юрьевич это жестко контролирует. Если надо, доложит. Ну, ребята, если вы берете взятку, то Терти или Кубраку вас сразу туда и поведут. Его же на взятки взяли. На взятки. Заменай жа для Масляка стаў малады па мерках лукашэнкаўскай сістэмы чыноўнік. Гэта 42-гадовы Максім Лысенко, які раней быў першым намеснікам міністра ў тым жа ведомстве, а да таго 4 гады ўзначальваў паспяховы Дзяржынскі раён. Гэтае прызначэнне Лукашенко суправадзіў незадаволенымі каментарыямі. Меня, конечно, настораживает работа министерства. И вы, как человек, непосредственно занимающийся этими вопросами, несете за эту ответственность. И я обычно не назначаю заместителей министрами или же другими руководителями, потому что если я не удовлетворен или вообще наше общество работой того или иного ведомства, это значит, что не только руководитель виноват, но и заместитель. Затым жа ён запатрабаваў навесці парадак у прыродзе і вось так патлумачыў свой выбар новага міністра. Я ваше министерство не очень замечаю, только от случая к случаю, честно признаюсь. Но рискнул первого заместителя назначить министром, потому что все-таки вы в теме. Ну і на развітанне Лукашенко, як звычайна, трохі папалохаў маладога чыноўніка. Ён паабяцаў, што за вынікі працы адказваць прыйдзецца вельмі сур'ёзна і скончыў усё вось такой радыкальнай сентэнцыяй. Для вас, кроме президента и Господа Бога, никого существовать не должно. В противном случае загадим Беларусь. Акрамя таго, Лукашенко прызначыў новага галоўнага рэдактара сваёй асноўнай прапагандысцкай газеты СБ «Беларусь сегодня», больш вядомую ў народзе пад старой назвай «Савецкая Беларусія». Мінулы кіраўнік гэтай газеты Дмітрый Жук нядаўна пайшоў на павышэнне і стаў ажно міністрам інфармацыі. Цяпер замест яго СБ узначаліла Вольга Ануфрыева, якая да таго кіравала газетай «Звязда». Прычым Лукашенко без купюр папярэдзіў сваю суразмоўцу, што прапаганда была і застаецца яе галоўнай задачай. На вас, как и на представителей других средств массовой информации, лежит ответственность за общество в целом. Надо будет работать, кроме своей основной работы, вам придется работать с людьми, информировать их, агитировать, пропагандировать. Не надо этого бояться. Все этим занимаются, только матерными словами обзывают. Не надо этого бояться. Мы пропагандируем лучше. Я уже об этом говорил. Ну и что? Мы агитируем за нормальный образ жизни, который существует, слава Богу, в Беларуси. Мы ничего тут не предали и не изменили к худшему. Дарэчы, для прапагандысткі ў Лукашэнкі таксама знайшлася дзіўная развітальная мудрасць. Как и министрам, так и вам придется этим заниматься пропагандой хорошего и агитацией за лучшее. У каждого это есть. Все мы идеологические работники. От журналистов до президента. Мы это не скрываем, так должно быть, нечего тут скрывать. Наверное, это вас критикуют, называют пропагандистами, потому что завидуют и боятся. Ну и хорошо, боятся, значит, все к лучшему.
Новых кіраўнікоў атрымалі і некаторыя буйныя дзяржаўныя прадпрыемствы. Так, генеральным дырэктарам холдынгу «Белкоммунмаш» быў зацверджаны Михаил Сыманович, які працаваў намеснікам гендырэктара таго ж прадпрыемства па эканоміцы і фінансах. Ну а холдынг «Лідсельмаш» цяпер узначаліць Эдуард Шаль, які раней кіраваў прадпрыемствам «Лідаграпраммаш». Сілавікі распачалі такую маштабную крымінальную справу, якой падобна ў Беларусі яшчэ не было. Заяўляецца пра дзясяткі злачынцаў і падстаўных арганізацый, а таксама пра 40 000 пацярпелых. Гаворка пра сетку арганізацый так званых таемных пакупнікоў, якія выціскалі грошы з аб'ектаў гандлю па ўсёй Беларусі. Працавалі яны па простай схеме. У крамы прыходзілі людзі, якія прадстаўляліся кантралёрамі і шукалі парушэнні, часцей за ўсё пратэрмінаваныя тавары. Калі нешта такое знаходзілі, то прадаўцоў прымушалі аплачваць сумнеўныя лекцыі. Аказалася, што такая схема паспяхова дзейнічала ў краіне цягам апошніх 10 гадоў, і па ёй дзейнічала адразу некалькі арганізаваных груп, якія такім чынам зараблялі добрыя грошы. Для гэтага нават рэгістраваліся арганізацыі, якія нібыта займаліся абаронай правоў спажыўцоў, але ж галоўнай іх мэтай было выцягванне грошай з прадаўцоў і крамаў. За апошнія 10 гадоў па ўсёй Беларусі было зарэгістравана як мінімум 20 падобных арганізацый. Прычым, калі рэальных праблем у краме не было, то госці маглі і самі падкінуць пратэрміноўку і пасля пачынаць скандаліць. Потым яны падыходзілі да супрацоўнікаў і прапаноўвалі заключыць дамовы на навучанне, семінары, лекцыі па правілах гандлю і абароне правоў спажыўцоў. Прадаўцам давалі зразумець, альбо вы заключаеце дамову, альбо пра парушэнні паведамяць у кантралюючыя органы. Грошы па такіх дамовах ішлі на рахункі гэтых кампаній, і сумы вар'іраваліся ад 50 і да 200 рублёў за адну дамову. Лекцыі альбо былі фармальнымі, альбо увогуле не праводзіліся. Цяпер следчыя паведамляюць, што завялі 14 крымінальных спраў, па якіх пацярпелымі праходзяць больш за 40 000 работнікаў гандлю. Пры гэтым пацярпелі як маленькія крамы і запраўкі, так і буйныя гандлёвыя сеткі. То бок ад гэтай схемы не быў абаронены ніхто. Шкода па гэтых справах перавышае 8 мільёнаў беларускіх рублёў. Ужо былі ўстаноўленыя каля 60 чалавек, якія ўдзельнічалі ў падобных схемах. Роля кожнага яшчэ удакладняецца, але ўжо больш за 40 з іх прызнаныя падазраванымі. Супрацоўнічаюць з сілавікамі, даюць прызнальныя паказанні і падрабязна распавядаюць, як была арганізавана гэтая дзейнасць. Арганізатары знойдзеныя і затрыманыя. 13 людзям выстаўлена абвінавачанне па артыкуле аб вымагальніцтве, учыненым у складзе арганізаванай групы. Цяпер усім удзельнікам свеціць ажно да 15 гадоў пазбаўлення волі. І тут узнікае лагічнае пытанне. А як такая схема паспяхова дзейнічала ажно 10 гадоў, калі за любы чых ці каментарый да звычайных людзей адразу залятаюць узброеныя сілавікі? Следчыя тлумачаць гэта двума момантамі. Па-першае, доўгі час такія факты хаваліся, таму што гандлёвыя сеткі самі не хацелі агучваць іх праз праблемы з рэпутацыяй. Вось што кажа намеснік начальніка ўпраўлення цэнтральнага апарату СК Канстантин Глаўніцкі. Цытата. Тут яшчэ спрацавала псіхалогія ціску. Злачынцы знайшлі досыць удалую глебу. Гандлёвай сетцы альбо прадаўцу было нявыгадна, каб пасля скаргі і лжэкантралёраў прыйшла сапраўдная праверка, якая можа прывесці нават да часовага закрыцця крамы. Таму кіраўнікі крамаў ведалі пра гэтую схему, а часам грошы збіралі літаральна ў складчыну самі супрацоўнікі крамы. Канец цытаты. Да таго ж прадаўцы і супрацоўнікі крамаў часта ўспрымалі гэтых нахабных і лжэкантралёраў як сапраўдных прадстаўнікоў улады, бо тыя прыходзілі упэўнена, спасылаліся на заканадаўства ды паказвалі свае пасведчанні. Ну і па-другое, паводле следства, усё гэта адбывалася разрознена па ўсёй краіне, і толькі апошнім часам сілавікі заўважылі сістэмнасць, сталі збіраць гэтыя факты і пачалі вялікае расследаванне. Тым часам за апошнія дні адзначыліся адразу двое кіраўнікоў беларускіх сілавых ведомстваў, кожны з якіх распачаў свой крыжовы паход. Усё той жа следчы камітэт, якім кіруе нядаўна прызначаны выхадзец з КДБ Константин Бычак, афіцыйна заявіў, што бярэ пад кантроль найбольш папулярныя ў беларусаў сацыяльныя сеткі,
Threads і TikTok. Цяпер следчыя будуць сачыць і рэагаваць на публікацыі і каментарыі ў гэтых сацыяльных сетках, а пасля заводзіць крымінальныя справы на іх аўтараў. Акрамя таго, СК абяцае надаваць павышаную ўвагу рознага роду фейкам і правакацыйным допісам. Ну а міністр унутраных спраў Іван Кубракоў у сваю чаргу спачатку раскрытыкаваў сваіх падначаленых, а потым іх пераапрануў і загадаў актыўней змагацца з матацыклістамі. Як вы ўжо напэўна зразумелі, прэтэнзіі ў міністра ўзніклі да даішнікаў. Кубракоў падкрэсліў, што цяперашнія вынікі іх працы не адпавядаюць патрабаванням, што адбіваецца на колькасці аварый і загінулых. Цытата. На жаль, вынікаў няма. Усё заканамерна. Калі праца не арганізавана на належным узроўні, тады мы бачым статыстыку як па дарожна-транспартных здарэннях, так і па загінулых. Кантроль па мотатранспарце з боку ДАІ практычна адсутнічае. Канец цытаты. У выніку Кубракоў загадаў даішнікам стварыць мабільныя рэйдавыя групы для выяўлення і спынення парушэнняў хуліганаў-матацыклістаў, а таксама больш актыўна задзейнічаць відэакамеры, якія цяпер вісяць амаль ва ўсіх вялікіх гарадах. Ну і акрамя таго, даішнікі на дарогах цяпер будуць выглядаць крыху іначай, бо для іх распрацавалі вось такія святлоадбівальныя камізэлькі з абноўленым дызайнам. Таксама кожны даішнік цяпер будзе мець на грудзях індывідуальны чырвона-сіні проблескавы маячок, прасцей кажучы, міні-мігалку, якую трэба выкарыстоўваць падчас службы для павышэння сваёй бачнасці і пазначэння месца знаходжання на дарозе. Абсалютна дзікая гісторыя здарылася ў Кітаі. Там ёсць вядомы трэвел-блогер Го, які падарожнічаў разам са сваім сабакам бордер-колі па мянушцы Чутоў. За іх прыгодамі сачылі мільёны падпісчыкаў, але падчас апошняй вандроўкі ў Грузію блогер пакінуў сабаку на ферме ў сваіх бацькоў, і пародзістага Чутоў адтуль скралі невядомыя. У выніку блогер тэрмінова вярнуўся дадому і нават змог адшукаць аднаго са злачынцаў і прапанаваў таму за вяртанне свайго гадаванца каля 1300 еўра. Але ж было ўжо позна, бо ні пра якую папулярнасць сабакі злачынцы не ведалі і папросту прадалі колі ў адзін з рэстаранаў, які спецыялізуецца на стравах сабачаціны. Чутоў даўно ўжо прыгатавалі і з'елі, прычым злодзеі атрымалі за гэта аплату прыкладна ў 23 еўра. Цяпер блогер будзе спрабаваць дамагчыся пакарання для той пары, якая скрала яго гадаванца, але шансаў на поспех амаль няма, бо па законе правінцыі Хэнань, дзе ўсё і адбылося, крадзеж пераследуецца толькі ў тым выпадку, калі кошт здабычы перавышае 2000 юаняў ці 260 еўра. Па словах блогера, ён купіў свайго сабаку ў 2018 годзе роўна за такую суму. І калі ён зможа неяк даказаць, што Чутоў на момант крадзяжу каштаваў больш, то падазраванаму будзе пагражаць пакаранне ў 3 гады турмы. Беларускую доктарку звольнілі з працы ў Великабрытаніі, бо яна не хацела абмяркоўваць надвор'е. Ураджэнка Беларусі Марына Анатольева праходзіла паслядыпломную падрыхтоўку па спецыяльнасці анестэзіялогія ў адной з бальніц Великабрытаніі, але ў выніку жанчыну адхілілі ад працы і звольнілі, спаслаўшыся на праблемы навыкаў камунікацыі і працы ў камандзе. Анатольева пайшла ў суд, настойваючы, што звальненне было незаконным. Прычым на працэсе яна шчыра прызнала, што пэўныя складанасці ў яе і сапраўды былі. Напрыклад, падчас працы ёй было цяжка падтрымліваць нязмушаныя размовы і што яна не разумела звычкі брытанцаў часта абмяркоўваць надвор'е, адзначыўшы, што ў Беларусі такія размовы былі менш распаўсюджанымі. У выніку суд прызнаў звальненне Марыны Анатольевай законным і адхіліў усе патрабаванні беларускі, якая спадзявалася на кампенсацыю ў 100 000 фунтаў. Таксама Анатольева сцвярджала, што сутыкнулася з менш прыязным да сябе стаўленнем пра сваё паходжанне і рускамоўнасць, аднак і гэтыя аргументы былі адхіленыя судом. У Гродні дзвюм дзяўчатам 14 і 15 гадоў пагражае калонія за шопінг у інтэрнэце. Падлеткі бавілі час тым, што спрабавалі зайсці ў чужыя профілі на папулярным маркетплейсе, наўгад уводзячы розныя тэлефонныя нумары. Удалай стала спроба з ранейшым нумарам іх знаёмай, і сістэма пусціла школьніц у чужы акаунт. Убачыўшы, што да профілю прывязаная чужая банкаўская картка, дзяўчыны не спыніліся. Яны пачалі масава заказваць тавары, і агульная сума падлеткавага шопінгу за чужы кошт склала амаль 4000 беларускіх рублёў. Калі сапраўдная ўладальніца акаунта і грошай заўважыла, што адбываецца, то пайшла ў міліцыю, і дзяўчат хутка вылічылі. Цяпер іх чакае крымінальная адказнасць за крадзеж маёмасці шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі, да таго ж здзейснены групай асоб. Крымінальная адказнасць
адказнасць за такое надыходзіць ужо з 14 гадоў, і школьніцам цяпер пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.